Накшталт кшталтам як бы недзе быццам бы неяк нібы дзей маўляў можа як быццам нібыта і нешта ёсць адпаведнікамі расейскаму слову типа. Як чуем і бачым, у гэтым шэрагу няма такіх калек як тыпа, типа і кшталту. Чаму няма? Тлумачу. Словы тыпа, типа гэта запазычанні з расейскай мовы, якія ёсць пабочнымі словамі і якія выкарыстоўваюцца для запаўнення паўзы ў маўленні. Такім чынам іх можна лёгка замяніць, а лепш апусціць і такім чынам зрабіць сваё маўленне прыгажэйшым і складнейшым. Слова кшталту гэта мяшанец польскага кшталт і расейскага тыпа. Яно часцей за ўсё выкарыстоўваецца для замены словаў тыпу, тыпаў узору, накшталт і роўня. Такім чынам яго таксама можна лёгка замяніць альбо апусціць. А яшчэ больш прыкладаў і ўвогуле падобных цікавінак, правілаў, парадаў, лаянкі і антытрасянкі вы знойдзеце ў маёй базе беларускай мовы па спасылцы ў апісанні гэтага відэа. Любіце сябе і гаварыце па-беларуску.